Што самае складанае ў манастве? Самотнасць. Вялікай вартасцю для мяне з'яўляецца вольнасць. Але як бы там ні было, кляштар і жыццё манаскае мае свае рамкі, свае законы, дзякуючы веры і пакліканню умее іх пераадолець. Хіба што як і ўсюды, гэта праца над сабой. І кантраляваць у такім значэнні, фармаваць сябе, інвеставаць у сябе, у тым кірунку, у тым напрамку, якім мы ідзем. Трываць у вернасці. Я думаю, што адначасова тым, што з'яўляецца складаным, але адначасова тым, што прываблівае і дае такога добрага пачуцця, гэта вернасць шлюбам. Гэта можа быць цяжка, неаднойчы, але ўсё ж такі, калі ты верны, так асабіста нават па-мужчынску кажу, то гэта спраўляе найбольшую такую сатысфакцыю, прыемнасць.